З даўніх часоў асноўнай адміністрацыйнай адзінкай каталіцкага касцёла з'яўляецца парафія. Парафіі бываюць малыя і вялікія, гарадскія і вясковыя. А новы кодэкс кананічнага права прадугледжвае і існаванне парафій для студэнтаў, прадстаўнікоў якой-небудзь нацыянальнасці ці прафесіі. У гэтай перадачы мы хочам расказаць пра жыццё і дзейнасць католікаў у Парафіянаве, якое знаходзіцца ў Докшыцкім раёне. Як бачым, сама назва мясцовасці падказвае, што там ёсць парафія з глыбокімі гістарычнымі каранямі. І хрысцілася ў гэтым касцеле, і первая камунія была моя ў касцёле ў гэтым. Быў у нас арган красивы, было у нас усё, былі такія хоронгі красивыя, ўсё было. Але ж усё гэта разабралі, што-то вязлі ў калаты ў касцёл, як разбіралі касцёл, што куды. Касцёл у Парафіянаве прыгожы і велічны. Аднак за сваю гісторыю яму давялося зведаць здзек варвараў і барацьбітоў з рэлігіяй. У савецкія часы ў храме месціўся склад. Унутры ездзілі трактары і грузавыя машыны. Дзякуючы старанням вернікаў, касцёл быў вернуты і адрэстаўраваны. Сёння ён служыць не толькі парафіянам, але і з'яўляецца аб'ектам зацікаўленасці турыстаў. Мы маем гонар мець у нашым парафіянаве, напрыклад, гэту такую прыгожую святыню, этот храм Божий. Вось, мы маем гонар, але маем і абавязак захаваць гэты будынак, этот храм, і каб перадаць сваім нашчадкам, сваім дзецям, унукам і так далей. І трэба сказаць, што вельмі людзі ахвярныя да гэтага адносяцца, вельмі зразумеюць, бо ну што ж так казаць, людзі небагатыя. А ніколі касцёлы багатыя людзі не строілі, правда? Вот. Але от сваім рублём яны заўсёды падзеляцца на утрыманне гэтага касцёла, на ремонты, на розныя такія рэчы. Хоць Парафіянава і адносіцца да тыпу сельскіх парафій, аднак тут ёсць і дзеці школьнага ўзросту. Таму перад пробашчам стаіць задача перадаць гэтым дзецям веды па рэлігіі. Дапамагаюць у гэтым святару сёстры з ордэна місіянерак святой сям'і. Сястра Каміла непасрэдна займаецца працэсам навучання. Яна вучыць дзетак асноўным праўдам веры, падрыхтоўвае іх да першай споведзі і святой камуніі, вучыць, як правільна чытаць святое пісанне і знаходзіць у ім адпаведныя тэксты. Пачынаем ад дзіцячых садкоў, дазваляюць нам наведваць дзіцячыя садкі, побач з намі ёсць, а так увогуле маем 5 груп у дзіцячых садках, таму это выхаванне, перш за ўсё. У нас адчуваецца, што моладзь ёсць, прыгожыя спевы. У нядзелю то так урачыста адчуваецца, але ёсць маленькая групка дзяцей, моладзі, можна сказаць, 14-16 год, якія рыхтуюцца ўжо таксама да бежмавання, таму штосьці падрастае, хтосьці падрастае. У Парафіянаве жывуць вельмі гасцінныя людзі. Нам давялося пабываць там якраз напярэдадні буцлаўскага фэсту. З розных куткоў Віцебшчыны праз Парафіянава ідуць пешшу пілігрымы. Гасцінныя вернікі прымаюць пілігрымаў на начлег, частуюць іх, клапоцяцца, каб паломнікі адпачнулі і набралі сілаў для далейшага шляху. Таму што яны ж ідуць да Бога, а мы ў Бога верым. У нас усе каталікі, вот примерно, у нашай дзярэўні. І ўсе у каждой хаце размяшчаюцца пілігрымы. Ад Буцлава ж нам прямая дарога. Вот будете ісці, і там у нас крыж, і мы будзем устрачаць вас возле крыжа. І паставім папіць яшчэ чаго-небудзь, і паесці чаго-небудзь. Ну такія, бываюць, дзеці ж ідуць, ім інтарэсна гэта падбегчы. Адну такую групу паломнікаў мы і спаткалі па дарозе ў Парафіянава. Гэта была пілігрымка Полацк-Буцлаў. Пілігрымы якраз спыніліся на адпачынак у попелішчы. Стомленыя, але шчаслівыя. З мазалямі, але ўпэўненыя і ахвярныя. Старыя і маладыя. Іх злучае жаданне дайсці да Маці Божай Буцлаўскай, прадставіць свае просьбы, уславіць Бога ў Тройцы адзіна. Очень понравилось. Все на позитиве. Вот тут детки начинают петь, выбираем песенку. Они сейчас будут исполнять. Отличная, хорошая погода. Прекрасно идется. Все хорошо. Все прекрасно. Как в спецназе. 22 года, так и здесь. Наш хуткабежны час 21-го стагоддзя крыху дзіўна можа назіраць, як вернікі першую ідуць сотні кіламетраў, калі ёсць магчымасць даехаць да мэты цягніком ці машынай. Але пілігрымка
Гэта незвычайнае падарожжа. Гэта не паход і не краязнаўчая вандроўка. Звычайны паход гэта там часта не бывае той еднасці, якую адчуваеш падчас пілігрымкі. Людзі стараюцца дапамагаць іншаму, падтрымліваць каму цяжка, і таму спадзяюся, ні аднаго чалавека няма адчування пакінутасці і адзіноты. Для мяне пілігрымка это час перамены, час, калі можна зазірнуць у мінулае, зробіць нейкія высновы. Але таксама это час перамен, перамены на лепшае жыццё. Это час знаёмстваў, час малітвы, час духоўнага фармавання. Мы спеваем эту молитву так само. Это и ружанец, и вяночек, и разные молитвы. Адчуваеш некае маральны адпачынак, і калі звяртаешся к Богу, на душе становіцца лягчэй. Пілігрымка – гэта шлях да Бога. Гэта шуканне сябе і свайго месца ў свеце. Гэта таксама шуканне іншага чалавека. Мы так часта раздзеленыя бетоннымі сценамі кватэраў і пад'ездаў. Нас злучаюць толькі правады інтэрнэту і хвалі мабільных тэлефонаў. Пілігрымы ведаюць, як знайсці свабоду, як узняцца над тым, што раздзяляе, і знайсці сапраўдную супольнасць, непадробнае сяброўства і ахвярную любоў. Вітаем вас, нехай вас благословіць Пан Бог усемагутны, і запрашаем у нашу святыню. Матывам гэтага вандравання з'яўляецца Бог. І аж так шляхетны матыў надае таксама чалавеку сілу, каб ісці да Маці Божай у буславе, каб рабіць гэты крок у пазнанне сябе і каб прыбліжацца да Пана Бога. І з другого боку таксама вельмі добрыя людзі сустракаюцца на нашым шляху, якія нас вітаюць, гасцінна прымаюць, на начлег прымаюць. Канешне, наша гасціннасць беларуская, яна вельмі багатая. І часам людзі на кожнага дня не маюць аж такіх добрых умоваў, якімі яны хочуць прыняць нас. І гэта дапамагае. Хочацца пажадаць гледачам нашай перадачы трываласці на жыццёвым шляху. Так як полацкія пілігрымы, кожны з нас крочыць да сваёй мэты. Нашае жыццё – гэта суцэльная пілігрымка са сваімі радасцямі і цяжкасцямі, а бывае і падзеннямі. Няхай у нас заўсёды хопіць сілаў, каб устаць, каб падаць руку другому чалавеку. У салідарнасці і адзінстве нашае жыццёвае паломніцтва дасягне сваёй мэты – валадарства любові ў Хрысце Езусе.